Лукашенко все робить умеет жать, умеет и пахать. Лукашенко разбираецца ва ўсім, дзе што шукаць, як здабываць, як лячыць і нават як нараджаць. У іншых тэмах ён абмяжоўваецца парадамі, а ў сельскай гаспадарцы ўнікае ў кожную дробязь. І пашчупае, і панюхае, нават пакаштуе. Вось ён цікавіцца на казінай ферме, ці вялікая нагрузка на козлоў. Сколько у тебя коз на одного козла? Тэма яму блізкая. Унь колькі козачак каля яго круціцца. Кожнай трэба ўдзяліць увагу. Як тут не прыстанеш? Не будзеш сачыць за здароўем, дык і капыты адкінеш. Казлы для яго яшчэ і чыноўнікі. Часта даводзіцца рабіць іх казлоў адпушчэння. Усё як у Бібліі. Усклаў грахі і адпусціў у пустыню. Дакладней у амерыканку. З яблыкамі тое ж. Не ўраджай? Лукашенко знайшоў рашэнне. Купить у поляков. Ну, если есть лишнее яблоко, отдай. Есть. Если что, Да. Даже, даже свое отдай. Если у поляков есть возможность купить, можно закупить себе, положить, передвинуть яблоко. Задача понятна. Ну, гениально ж. Правда, поляки свинью подклали, закрыли мяжу. Але Лукашенко этим не запужаешь. У Ірана купим. І тут виратував ситуацію. По-російську кажучи, спас. Треба яблучний спас у гонор його святкувати. Без Лукашенки ні збожжя не расце, ні рапс, ні бульба, ні кукуруза. Коровы не доятся, свиньи не плодятся. Хотя свиноводство он чамусьці обминае. Чему сала у дзяцінстве не хапала? Ці маці ахрап'я збіраць примушала? Правда, часам на нарадах пытання гучыць. В 23 году мы приняли решение по строительству новых модернизированных свинокомплексов. Але сам ухлеў, не ногой. Бо як на камеру показацца з чыноўнікамі сярод свіней? Як тады сюжэт назваць? Лукашенко сярод свіней? Ці свінні вакол Лукашэнкі? У 2006 ён яшчэ спрабаваў. Абмяркоўваў з датчанамі комплекс на 66 тысяч галоў. Хацеў падкінуць ім свінню, грошы ўзяць, а патраціць па-свойму. Але датчане не лыкам шытыя. У лукашэнкаўскі калгас укладацца не сталі. У выніку свінаводства засталося само па сабе. Больш за тое, Лукашенко нават перашкаджаў. Падчас афрыканскай чумы свіней забараняў трымаць іх у прыватнікаў. Толькі комплексы, а многія з іх, яшчэ машэраўскія, проста спынілі існаванне. Як рэалізаваць усе задумы Лукашэнкі? На вёсцы ж не хапае рабочых рук. Але і тут он знайшоў выйсце. Якое? Распавядзём у наступным выпуску. Зміцер Лупач, прабел.